Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Паважаны радыёслухачы, на хвалях радыё Марыя надышоў час нашай сустрэчы з ксяндзом канонікам Дмітрыем Пухальскім, і сёння будзем разбірацца, што ж такое кананічнае права, ці ўвогуле што гэта такое, з чым гэта ядзяць, і ці трэба ў гэта ўвогуле ўнікаць, ці гэта такая высокая полка, і для вернікаў гэта так і не вельмі патрэбна. На хвалях радыё Марыя праграма «Кодекс кананічнага права», ля мікрафона Алёна Кот і ксёндз канонік Дмітрый Пухальскі. Пахвалёны Езус Христос. На векі вечныя. Амэн. Сардэчна вітаю ўсіх, паважаныя радыёслухачы. Я спадзяюся, што падчас нашай сустрэчы некаторыя пытанні нам удасца ўсё ж такі разгледзець, бо, як Алена сказала на пачатку, кананічнае права можа так гучыць трошкі мудра, высока, можа цяжка, вось, але па сутнасці ўся сістэма кананічнага права ў касцёле, якая ёсць, яна скіравана перадусім для таго, каб людзям было лягчэй жыць, як гэта не парадаксальна гучыць. Бо там, дзе ёсць чалавек, там, дзе ёсць супольнасць людзей, там заўсёды ёсць паміж імі нейкія адносіны. А гэтыя адносіны заўсёды рэгулююцца пэўнымі нормамі, пэўнымі прадпісаннямі. Вось, і, канешне, калі мы гаворым пра права касцёла, мы памятаем, што касцёл – гэта арганізацыя Божа-чалавечая, касцёл заснаваў Езус Христос. Вось, і самае галоўнае права, якое ён нам пакінуў, гэта права любові. Вось, но, але, на жаль, у гэтым свеце не ўсё так добра, асабліва ў зямной частцы касцёла. Вось, таму натуральна, што касцёл складаецца з людзей, як я ўжо сказаў, паміж людзьмі таксама існуюць розныя адносіны. Вось, і натуральна, што на працягу ўсёй гісторыі касцёла ўжо 2000 гадоў, натуральна, што вось гэтыя прадпісанні, нейкія нормы, якія выдавалі, можа, біскупы, можа, саборы, сіноды, часамі это ўсё збіралася ў пэўныя зборы, як гэта было ў 12 стагоддзі, дэкрэт Грацыяна, ці это як той кодекс кананічнага права, які нас сёння абавязвае з 1983 года. Вось, але гаворачы пра права, напэўна, найважнейшы канон у гэтым праве астатні, які гаворыць, што найважнейшае права – это збаўленне душ. Вось это заданне касцёла, і права да гэтага скіраванае. То бок кананічнае права гэта збор такіх дакументаў, і зараз які абавязуе з 1983 года. Значыць, не збор дакументаў, просто збор, скажем так, збор канонаў, збор прадпісанняў, толькі варта памятаць, што яны не просто нехта іх сеў прыдумаў. Яны фармаваліся на працягу пачці, многія каноны, скажем так, фармаваліся на працягу доўгай гісторыі. А што там унутры, што напісана ў гэтых канонах? Што там такое? Ось, калі гаворым пра сам кодекс кананічнага права, ён складаецца з 7 кніг. Да, то есть увесь вялікі кодекс, 7 кніг, 1752 каноны. Колькі? 1752. Ага. Ось. І першая кніга называецца «Агульныя нормы». Там гаворка ідзе пра розныя, што такое дэкрэты, што такое асоба, то есть скажем так, определение найважнейшых тэрмінаў, часамі таксама хто можа выдаваць там якія дэкрэты, законы, хто мае якую ўладу, вось, і гэтак далей. Другая кніга называецца «Божы народ», і на самая вялікая кніга, у ёй больш чым 500 канонаў, вось, і яна складаецца як бы з 3 частак. Першая частка – гэта наогул пра ўсіх вернікаў, іх правы і абавязкі, хто такія вернікі, хто такія светскія вернікі, хто такія духоўныя асобы, якія іх правы і абавязкі і гэтак далей. Другая частка гэтай другой кнігі называецца «Іерархічная будова касцёла». Там канкрэтна распісаны правы і абавязкі іерархіі касцёльнай, пачынаючы ад папы рымскага, заканчваючы парафіяльным викарыем, там, ці нейкім капеланам у шпіталі, гэтак далей. То есть, хто што можа рабіць, у каго якія правы і абавязкі, якія адносіны паміж імі і гэтак далей. І трэцяя частка гэтай другой кнігі гаворыць менавіта аб асобах кансакраваных, асобах, якія прысвяцілі сваё жыццё Пану Богу праз складанне шлюбаў, чыстасці,
убоства і паслухмянасці. Вось эта кніга другая, Божы народ, самая вялікая. Трэцяя кніга права гаворыць аб заданні навучання, якое Езус пакінуў касцёлу. То есть гэта нормы, якія датычаць катэхезы, нормы, якія датычаць выдання кніг, нормы, якія датычаць прапаведавання, навучання і гэтак далей, гэтак далей. Аб этом гаворыць трэцяя кніга. Чацвёртая кніга, напэўна, найбольш цікавая, па меншай меры для мяне. Я думаю, што і для большасці радыёслухачоў, таму што яна гаворыць аб заданні свячэння, іншымі словамі, аб сакраментах. Да? То есть, якія правы абавязваюць пра ўдзяленне сакраментаў. Там у нас, напэўна, людзей часцей за ўсё цікавіць, там, хто можа быць хросным, хто не можа быць, я ў цябе хрысціў, ты ў мяне хрысціла, і гэтак далей. То бок, усё гэта прапісана ў кодексе. Да, гэта ўсё прапісана ў кодексе, і менавіта ў чацвёртай кнізе, якая называецца «Заданне свячэння». Пятая кніга кодекса гаворыць аб маёмасці касцёла, то есть аб тых рэчах матэрыяльных, якія ў касцёле ёсць. Хто, каму сколькі павінен, гэтак далей, это ўсё таксама прапісана, ну, бо касцёл, як я сказаў, існуе на зямлі, ну і без гэтых пытанняў таксама ідзе не дзенешся. Шостая кніга, з аднаго боку цікавая, з другога боку лепш, каб яна не выкарыстоўвалася. Чаму? Бо гэта кніга аб санкцыях у касцёле, пакаральных санкцыях у касцёле. Ой. Да. То есть у жыцці касцёла, на жаль, ёсць не толькі у жыцці чалавека, ёсць не толькі грахі, якія ён вызнае на споведзі, але, на жаль, ёсць таксама злачынствы, якія чалавек папаўняе таксама і ў касцёле. Это можа быць святары, могуць быць светскія людзі. На жаль, чалавечая прырода такая, што ёсць гэтыя злачынствы, а дзе ёсць злачынствы, там ёсць і пакаранне. Кніга невялікая, вось, але пэўныя казусы яна апісвае, часамі для веруючага чалавека яны сапраўды гэтыя пакаранні могуць быць вельмі цяжкімі. Вось, і сёмая кніга апісвае так званае працэсуальнае права касцёла, апісвае тыя, як павінны праходзіць працэсы ў касцёльных судах, у касцёльных трыбуналах. Якія яны могуць быць, як яны павінны праходзіць. Вось, і гэтаму ўсяму прысвечана сёмая кніга. Ну, можа, наогул, каб сказаць пра права кананічнае, трэба, напэўна, сказаць, што права кананічнае патрэбна для людзей веруючых. Да, бо калі чалавек веруючы, яму важна ведаць это права. Калі чалавек не веруючы, альбо, скажем так, мае да касцёла стаіць вельмі здалёк ад касцёла, то яму, на жаль, касцёльнае права яго не зусім цікавіць. Вось, ну і можа, ну, так, зашкодзіць. Не за то, што зашкодзіць, проста, нават мы кажам пра пакаранне. Калі нейка чалавек, які здалёк ад касцёла, забароніць прыняць камунію, ну, калі ён яе і так не прынимаеце, яму это... Вось, слухаючы вас, у мяне такое ўзнікла пытанне. Увогуле, скажу вам, радыёслухачы нашы паважаныя, што калі да нас ксёндз Дмітрый прыйшоў, то я казала, што калі я буду размаўляць, то мне будуць такія звычайныя пытанні ад дзяўчыны, ад такой простой каталічкі. І сказалі, добра, так і рабі, каб усім нам вытлумачыць, што ж гэта такое за такія словы, 3 магічныя словы, скажем так, кодекс кананічнага права. І маё першае пытанне, якое ўзнікла, калі я вас слухала, у чым розніца паміж катэхізісам каталіцкай царквы і кодексам кананічнага права? Ой, пытанне, напэўна, нелёгкае, так адразу цяжка можа сказаць. Ну, катэхізіс каталіцкага касцёла – гэта, ну, перадусім збор, скажем так, да, то есть збор пэўных нормаў касцёла, але не толькі нормаў права, там ёсць і гісторыя, там ёсць, ну, навучанне касцёла касцёлу ў пэўных сферах, да, мы там ведаем, там прысвечаны нашай веры, малітве, сакраментам і гэтак далей. Права, яно больш прадпісвае конкретные процедуры, конкретные нормы, да, то есть хто можа выконваць тыя альбо іншыя чыннасці, да, то есть, напрыклад, кодекс кананічнага права не гаворыць пра веру чалавека, да, то есть у катэхізісе першы раздзел веру называецца. У кодексе такога раздзелу няма, бо як бы это можа так не гучала дзіўна, але чытаючы кодекс кананічнага права, як бы пытанні веры, яны важныя, канешне, вось, але мы трошки стараемся дзейнічаць менавіта ў рамках кодексу, в рамках конкретных прадпісанняў. То бок, я для сябе зразумела так, што калі я хачу вырашыць нейкае пытанне так вельмі канкрэтнае, то павінна звярнуцца да кодексу кананічнага права. А калі я хачу зразумець сутнасць веравучэння ў касцёла, то павінна зазірнуць у кодекс у катэхізм. Я думаю, больш-менш так. Што кодекс гэта такі дакумент, які рэгулюе дзейнасць касцёла тут на зямлі. Ну, так.
я маю залічаны плюсік, ужо ведаю, што гэта такое. Скажыце, а ці можна набыць гэты кодэкс дзесьці ў нас, ці гэтым кодэксам толькі карыстаюцца святары? Не. Значыць, на жаль, на беларускай мове кодэкс яшчэ не ператлумачаны. Вось зараз ідзе трошкі праца, я сам тлумачу некалькі рэчаў, бо выкладаю ў семінары па-беларуску, поэтому трэба клеркам таксама па-беларуску іх вучыць, для сябе нейкія нататкі раблю. Вось, але ёсць кодэкс выдадзены на рускай мове у 2007 годзе. Кніга яна ёсць у продажы, нават у духоўнай бібліятэцы яна ёсць. Вось таксама ёсць кодэкс выдадзены на польскай мове, і арыгінал кодэксу на лацінскай мове ёсць таксама ў інтэрнэце. У інтэрнэце ёсць лацінскі, польскі, рускі і наогул любыя тэксты кодексу. Ну, я сабе не магу уявіць, 500 сторонак гэта ўжо сантыметраў 10, а калі гэта ўсе гэтыя кнігі, то гэта шмат займае месца. Маё такое наступнае пытанне, ці варта яго чытаць такім простым вернікам? Ці гэта толькі для такога практычнага карыстання? Напэўна, можа, некаторыя рэчы варта часамі паглядзець, вось, але заўсёды, то есть, кодекс кананічнае права не толькі нейкі справачнік, даведнік. Да? То есть, там ўсё ж такі добра чытаць кодекс, трошкі ведаючы сістэму права, трошкі ведаючы пэўную, можа, гісторыю некаторых спраў, пэўныя прынцыпы, якія там існуюць у праве. Так? Таму што адкрыць, напрыклад, можна адкрыць, пачытаць у кодексе, хто можа быць хроснымі бацькамі. Это вельмі канкрэтна напісана. Да? То есть, такія, сякія. Але калі мы говорим пра нейкія іншыя рэчы, напрыклад, пра што такое, якая ўлада папы рымскага, да, якая ўлада пантыфіка, да, поўная і гэтак далей, абсалютна, што это такое, звычайны чалавек можа не зразумець. Да, поэтому некаторыя рэчы можна пачытаць, вось, калі хто разумее, можа ўсё чытаць, вось, але часто без спецыяльнай падрыхтоўкі, кодекс ён будзе такі сухім дакументам і не ўсё зразумеюць, скажу так. Дзякуй вялікі. Такое пытанне. Вось вы сказалі, што вы выкладаеце ў семінарыі. Так, прадмет гэта так і называецца, кодекс кананічнага права, так? Так. А ці патрабуеце, каб усе тыя каноны вучылі семінарысты на памяць, ці могуць яны карыстацца? Не. Значыць, калі гаворыць пра выкладанне ў семінарыі, конечно, памяць канону ведаць не трэба. Трэба, я кажу, ведаць асноўныя прынцыпы дзеяння. Асноўныя прынцыпы дзеяння права. Вось, на памяць іх вучыць не застаўляе, вось, але на экзамене кодексам карыстацца таксама не даю. Няма выхаду просто у нашых паважаных семінарыстаў. Добра, яшчэ такое пытанне, ці шмат хто мае гэтую прыстаўку? Вось, калі мы пісалі анонс, то было напісана «ксёндз канонік». Ці шмат людзей маюць ці шмат ксяндзоў маюць гэты дадатак канонік, гэты тытул, і што гэта значыць? Калі мы говорим канонік і кананічнае права, гэта не тое самае, нават это трошкі... Это зусім не звязана. То есть, тое, што мой тытул канонікі, зусім не звязана з тым, што я выкладаю кананічнае права. Вось. Гэта таксама ёсць частка кананічнага права, скажем так, якая рэгулюе пэўныя арганізацыі ў касцёле. І адна з такіх арганізацый ёсць кафедральны капітул, які быў заснаваны ў Мінску ў красавіку месяцы, і тады арцыбіскуп Мінска-Магілёўскі, ён прызначае каноніка. Канонікі – это члены капітула. У нас 8 грэміяльных канонікаў і 10 ганаровых канонікаў. А тое, што я выкладаю кананічнае права, з гэтым ніяк не звязана. А ці шмат ксяндзоў выкладае кананічнае права? Ці вы адзін такі ў нас у Беларусі? Не, выкладаюць у пінскай семінарыі 2 святары выкладаюць, пра гродзенскую не магу сказаць. Скажыце яшчэ, калі ласка, ці гэта якаясьці асобная такая адукацыя павінна быць, каб выкладаць, ці з такой агульнай пасля семінарыі ці пасля магістратуры можна прыйсці і сказаць, я буду выкладаць кананічнае права? Зноў-такі, гэта ўсё прапісана ў кодексе кананічнага права, і кодекс гаворыць, што выкладчыкамі ў семінарыі і наогул у каталіцкіх навучальных установах могуць быць тыя, хто мае тытул доктара альбо ліцэнзіята з той дысцыпліны, якую выкладае. Гэта кананічнае права, значыць кананічнае права. Тэалогія, значыць тэалогія. Псіхалогія, педагогіка, гісторыя касцёла і так далей. Вось, поэтому, адразу пасля семінарыі не пусцяць выкладаць у семінарыі, можа, добра. Вось, трэба было вучыцца на адным з факультэтаў, якія прызнае святы пасад, для таго, каб магчы выкладаць кананічнае права ў семінарыях.
Дзякуй вялікі, паважаныя радыёслухачы, што нагадваю, што калі у вас узніклі якіясьці пытанні, то вы можете пісаць нам і тэлефанаваць на нашу студыю. Мы з радасцю на гэтае пытанне адкажам. А зараз прапаную вам паслухаць песню польскага гурта New Life M, пасля якога мы зноў вернемся ў студыю і працягнем нашу размову. Заставайцеся на хвалях Радыё Марыя. Вы слухаете Радіо Марія. Вы слухаете Радіо Марія. Вы слухаете Радіо Марія. Pytają ludzie, co teraz będzie, jak ty udźwigniesz życie w swych rękach. Bóg mówi, powiesz mi całą siebie, gorliwie szukaj, resztą się nie martw. Kiedy zasłaniasz mi oczy, ufam ci, kiedy zamykasz mi uszy. Nie krzyczę, gdy w sercu cisza, nie biegnę szybciej od czasu. Jestem spokojna, czekam cierpliwie. Nie jest to łatwe, codziennie walczę, kładę na szale życie i wiarę. Wiem, że mnie kochasz, masz lepsze plany. Gdy coś zabierasz, stokrotnie oddajesz. Panie, ufam ci, kiedy zasłaniasz mi oczy. Ufam ci, kiedy zamykasz mi uszy. Nie krzyczę, gdy w sercu cisza, nie biegnę szybciej od czasu. Jestem spokojna, czekam cierpliwie. Idę za tobą na przekór tłumom, podchodzę blisko, wyciągam rękę. Nie zginę, jeśli dotknę się płaszcza. Wszystko wyjaśnisz mi w swoim czasie. Panie, ufam ci, kiedy zasłaniasz mi oczy. Ufam ci, kiedy zamykasz mi uszy. Nie krzyczę, gdy w sercu cisza, nie biegnę szybciej od czasu. Jestem spokojna, czekam cierpliwie.
Вы слухаете Радіо Марія. Так, паважаныя радыёслухачы, вітаю вас шчыра на хвалях радыё Марыі. Нагадаю, што зараз у нас у студыі знаходзіцца ксёндз-канонік Дзмітрый Пухальскі. І з ім размаўляем аб тым, што ж такое кананічнае права, што такое кодэкс кананічнага права. Падчас таго, як размаўлялі, даведаліся ўжо шмат чаго цікавага, а вось цяпер некалькі такіх практычных рэчаў хацела бы спытаць, як гэта выглядае ў такім звычайным жыцці, што калі ў кагосьці з вернікаў з'явілася якосьці пытанне адносна кананічнага права, а мы ўжо ведаем, што гэта такое, то да каго звяртацца? Куды трэба ляцець? У Мінск ці у, там, не ведаю, у Курыю ці да свайго пробашча? Як? Што рабіць? Ну, конечно, людзей больш за ўсё цікавіць, што канкрэтна ім рабіць у іх жыцці. Ёсць нейкая жыццёвая сітуацыя, звязаная з касцёлам. Часцей за ўсё это хрост, вянчанне, пахаванне, часцей за ўсё гэтыя справы, хаця розныя іншыя таксама здараюцца. Куды ісці, што рабіць? І добра, калі ўсё так, як кажуць, як у кніжках напісана, а калі нейкі казус, калі нешта незвычайнае ў сям'і, да? Там, напрыклад, не могуць хроснага католіка знайсці, хроснага бацьку ці хросную маці, так? Чалавек не хадзіў у касцёл, там пробаш не хоча яго хаваць, пахавальную мшу адправіць і так далей. То есть розныя такія моманты, і што чалавеку сапраўды рабіць? Конечно, першая рэч, куды трэба звярнуцца, это свой пробашч. Вось кожны святар у семінары вывучае кананічнае права, ну, неяк вывучае, неяк яго здае, ну, і часамі пасля яго забываецца. Вось поэтому, калі пробашч не можа вырашыць пытанне, тады для гэта адчынена курыя. Сапраўды, курыя можа заўсёды звярнуцца, ёсць тэлефоны ці па мэйлу. Вось, я стараюся на ўсе пытанні адказваць, вось, калі ў каго звязаны. Калі трэба, то з пробашчам звязваемся тады, калі можа на месцы чалавеку дапамагчы. Калі не, часамі чалавек прыязджае ў Мінск, таксама ў Курыю ідзе. Ну, калі ж зусім ёсць патрэба вялікая, тады, можа, з біскупам сустракаецца. Па-ўсякаму гэта бывае, але, напэўна, кожнае пытанне можна вырашыць. Вось. Поэтому сістэма такая: спачатку пробашч, пасля курыя, ну і пасля ўжо вышэйшай інстанцыі, калі трэба будзе. Вельмі такі дакладны адказ, і я спадзяюся, што вы цяпер ведаеце, што, дзе трэба рабіць, і не будзеце пераскокваць, а будзеце ісці так па гэтай лесвіцы. Скажыце, вось у вас уже багаты вопыт гэтай працы канцлерам, ці колькі гадоў вы ўжо працуеце? Я ўжо 4-й год працую канцлерам Куры-Мінска-Магілёўскай. І спадзяюся, што маеце шмат усялякіх гісторый і ўжо шмат вопыт, вы ўжо такі вопытны канцлер. Скажыце, што найбольш цікавіць людзей і якія пытанні ўзнікаюць найчасцей? Ну, што датычыць людзей светскіх, то перадусім часцей за ўсё пытанні, якія датычаць сужэнства. Якія датычаць заключэння сужэнства. Цяпер сітуацыя такая, што вельмі часта нашы, можа, часцей дзяўчыны выходзяць замуж за іншаземцаў. Вось, і гэтыя ўсе пытанні звязаныя. Часамі шлюб цывільны бывае там у нейкай іншай краіне, венчацца хочуць у Беларусі, альбо наадварот, тут заключае шлюб цывільны, венчацца хочуць недзе там у Італіі ці ў Францыі, ці яшчэ невядома дзе. Заўсёды тое, што звязана з заключэннем сакраменту сужэнства, там, ну, вельмі много фармальнасцей заўсёды. Кажу, асабліва, калі ідзе гаворка смешаныя сужэнствы, католік праваслаўны, а яшчэ калі ідзе гаворка аб сужэнствах, якія заключаюцца за мяжой, або звязаны з іншаземцамі. Ну, на жаль, шмат розных такіх падрабязнасцей, нюансаў, якія ўсе трэба выканаць. Там уже яшчэ раз тут у эфіры скажу, вельмі важна, каб асабліва людзі, рыхтуючыся да сужэнства, мы просім, каб прыходзілі ў касцёл па меншай меры за 3 месяцы да плануемай даты. Каб можна было, калі ёсць нейкія перашкоды, калі ёсць нейкія пытанні, каб усё можна было вырашыць. Ну, бо, на жаль, здараюцца сітуацыі, чаму людзі звяртаюцца ў Курыю, калі ўжо пробашчы нічога не могуць зрабіць. Вось недаўна была пару тыдняў назад сітуацыя, прыйшла пара у аўторак у закрыстую з аднаго з касцёлаў мінскіх, кажуць, іх у пятніцу шлюб і рабіце, што хочаце, але вы нас павінны павянчаць. Вось, понятно, што пробаш нікому нічого не павінен. Вось, пытаюць, дзе вы раней былі? Ну, мы толькі цяпер рашылі, там нешта такое было. Вось. Таму вось гэтыя пытанні, яны заўсёды людзей больш за ўсё пытанняў, якімі звяртаюцца ў Куры, звязана менавіта з удзяленнем сакраменту сужэнства. Пасля ідзе хрост і пахаванне.
Ясна. А калі датычыць гэта асобаў не свецкіх, але асобаў кансакраваных? Ну, кансакраваныя асобы таксама, кансакраваныя асобы або духоўныя асобы таксама звяртаюцца ў курыю па сваіх пытаннях, бо ведаеце, жыццё святара на парафіі асоба, таксама жыццё асобы законнай, тое, можа, жыццё, якое свецкія вернікі не заўсёды бачаць, там таксама ёсць, хапаюць розных нюансаў, можа, часамі розных праблем. Некаторыя справы трэба рашэнне біскупа або дазвол біскупа. Вось некаторыя справы таксама трэба рэгуляваць з дзяржавай, вось, каб это было і па дзяржаўных законах, і згодна з кананічным правам. Вось усе гэтыя рэчы, прыходзіцца вырашаць у курыі кожны дзень. Скажыце, калі ласка, а вось як выглядае дзень канцлера? Чым вы займаецеся на працягу ўсяго дня? Раскажыце нам і нашым радыёслухачам. Праца канцлера такая праца канцылярская, седзячы ў офісе, седзячы ў курыі. Ось, пачынаецца дзень з таго, што, напэўна, разбіраю пошту электронную і паперную, якая прыйшла ў курыю. Глядзім, хто што напісаў, ці нейкія ёсць звароты ад святароў, ці ад свецкіх людзей, ці ад дзяржаўных уладаў. Пасля пытаемся на ўсе іх адказваць. Вось. Часамі вельмі многа прыходзіць людзей у курыю таксама, ці да біскупа, мітрапаліта, ці да аднаго біскупа, ці да другога біскупа. Вось. І таксама прыходзяць людзі часамі звязаныя, падымаюць пытанні, звязаныя з функцыянаваннем касцёльнага суда, прызнаннем сапраўднасці сужэнства. Гэта чарговая дзялка працы, вельмі цяжкая, вельмі многа гэтых спраў, на жаль. Вось, поэтому сумаваць не прыходзіцца на працягу ўсяго дня. Дзякуй вялікі, ксёндз Дмітрый, за тое, што завіталі да нас у студыю, распавялі і кранулі такую вельмі важную тэму для ўсіх нас. Дзякуй за тое, што мы дакрануліся да тэмы кананічнага права, і спадзяюся, што цяпер нашым радыёслухачам вы цяпер не будзеце баяцца гэтых слоў, і не будзе для вас гэта нешта такое неземное, такое нешта па-за разуменнем, але будзеце ведаць, што гэта патрэбная рэч і трэба ва ўсім разбірацца, і калі у вас узнікаюць якіясьці пытанні, то заўсёды іх нам можаце задаць. Напрыканцы нашай размовы хацела бы папрасіць некалькі слоў да нашых слухачоў з свайго вопыту працы канцлерам у нашай краіне. Можа, хацелася б сказаць усім радыёслухачам, усім нашым вернікам, што ў жыцці цяпер сустракаюцца, бываюць розныя сітуацыі. Па-першае, не трэба баяцца звярнуцца, калі нешта не ведаем. Ці да пробашча, ці ў курыю. Вось, канешне, ёсць пэўная мяжа, вось, але ўсё ж такі баяцца гэтага не трэба, таму што ўсе людзі дарослыя, ўсе людзі адукаваныя. Вось, ім сапраўды нават сам кодекс кананічнага права, як я ўжо сказаў, існуе для таго, каб дапамагчы чалавеку збавіцца па сутнасці. І таксама наша праца на гэта накіравана. Хаця, можа, не заўсёды так выглядае. Дзякуй вялікі, паважаныя радыёслухачы, за тое, што былі разам з намі, слухалі Радыё Марыя. Жадаю вам добрых выходных, таксама Божага благаславення вам і ўсім вашым сем'ям. Ля мікрафона быў ксёндз-канонік Дмітрый Пухальскі, а таксама Алёна Кот. Пахвалёны Езус Христос. Вы слухалі перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.